Што такое скрэч? Гэта месца, дзе можна ствараць гульні, мультфільмы і гісторыі, нават калі ты ніколі раней не праграмаваў. Але давайце з самага пачатку. Калісьці даўно праграмісты пісалі код толькі літарамі і складанымі камандамі. Гэта было цяжка, асабліва для дзяцей. І тады ў адным вельмі разумным месцы, Масачусетскім тэхналагічным інстытуце, або карацей МІТ, навукоўцы падумалі, а што, калі праграмаванне будзе падобнае да гульні з кубікамі? Так і з'явіўся скрэч. Каб дзеці па ўсім свеце маглі вучыцца праграмаванню лёгка і з задавальненнем. Замест складанага кода тут толькі каляровыя блокі, якія злучаюцца паміж сабой як пазл. Калі блокі не падыходзяць, яны проста не злучаюцца. Зручна, праўда? З дапамогай скрэч дзеці вучацца лагічна думаць, вырашаць задачы, быць крэатыўнымі і не баяцца памылак. Бо ў скрэч, як і ў сапраўдным праграмаванні, памылка – гэта частка гульні. Паспрабаваў, не атрымалася, перарабіў. Сёння скрэч выкарыстоўваюць мільёны дзяцей у розных краінах. На ім ствараюць гульні, мультфільмы, віктарыны і нават музыку. А што далей? Скрэч – гэта першы крок у вялікі свет тэхналогій. Пасля яго можна вывучаць сапраўдныя мовы праграмавання, кіраваць робатамі, ствараць гульні і нават працаваць праграмістаў або вынаходнікам будучыні. Так што, калі ты любіш прыдумляць і ствараць новае, то скрэч – гэта пачатак тваёй вялікай прыгоды. Дзякуй за ўвагу і паляцелі!